Вы спите, а ваш робот-ассистент у гэты час чытае 10 крыніц навін, знаходзіць важную навіну, робіць рэйрайт і адпраўляе вам у Telegram. Вы прачынаецеся, правяраеце і публікуеце. 3 хвіліны замест 30. І гэта не фантастыка. Гэта N10 і OpenClaw. Прычым тое, што паўгады таму патрабавала гадзін наладкі, сёння ставіцца ў некалькі клікаў. І дзякуючы гэтаму затраты на працу скарачаюцца ў разы. Правіла простае. Калі дзень паўтараецца больш за 3 разы, яго трэба аўтаматызаваць. Гэта не пра ляноту. Гэта пра тое, каб вашы людзі рабілі тое, што патрабуе чалавечага розуму, стратэгію, камунікацыю, прыняцця рашэнняў, а не тое, што можа рабіць машына. Давайце на рэальным прыкладзе. Тыповая задача. Калі з'яўляецца важная навіна па вашай тэме, трэба хутка зрабіць рэйрайт для вашага канала. Без аўтаматызацыі гэта выглядае так. Кожныя 2-3 гадзіны вы правяраеце ўсе крыніцы ўручную. Копируйте текст навіны, открываете чат GPT, уставляете, просите рэйрайт, чакаете, копируйте вынік. Переходите в Telegram ці ў Google Docs, уставляете, форматуете. 20-30 хвілін на кожную навіну. Помножьте на 5 навін у дзень, і вы атрымліваеце 1,5-2 гадзіны чыста механічнай працы. З аўтаматызацыяй гэта выглядае так. Робот сочыць за крыніцамі 24/7. Знайшоў навіну, аўтаматычна адправіў у ШАІ. Штучны інтэлект зрабіў рэйрайт в патрэбным тоне і фармаце. Вынік у вашым Telegram з кнопкай «Апублікаваць». Вы толькі проверяете тэкст і націскаеце кнопку, каб зацвердзіць публікацыю. 2-3 хвіліны. І гэта толькі адзін прыклад. Ёсць дзесяткі задач, якія НДА паўтараюць штодня. Маніторинг згадак у сетках, збор подпісаў, рассылкі, справаздачнасць, камунікацыя з донарамі. Усё гэта можна аўтаматызаваць. Сёння для гэтага ёсць 2 прынцыпова розныя падыходы, якія мы разглянем на прыкладзе N10 і OpenClaw. Яны не канкурэнты. Яны для розных тыпаў задач і выдатна дапаўняюць адзін аднаго. Давайце разбярэмся з кожным. Пачнём з N10. Гэта інструмент, які ідэальна падыходзіць для старту. N10 – гэта візуальны канструктар аўтаматызацыі з адкрытым зыходным кодам. Вы злучаеце розныя сервісы стрэлачкамі на экране. Калі адбылося А, зрабі Б, потым Б. Прыклад. Калі ў RSS-канале з'явіўся новы артыкул, правер, ці адпавядае ён нашай тэме. Адправ у чат GPT. Чат GPT робіць рэйрайт. Адправ мне ў Telegram. Кожны крок – гэта вузел на экране, кожная стрэлка – злучэнне. Вы бачыце ўвесь працэс як схему, як план метро. Пры гэтым сістэма можа збіраць інфармацыю адначасова з некалькіх крыніцаў і адпаведна рабіць публікацыі на некалькі пляцовак. Вы, магчыма, чулі пра Zapier ці Make. Гэта падобныя сервісы, але з важнай розніцай. Zapier і Make поўнасцю платныя, і цана расце з кожным дзеяннем. Пры актыўным выкарыстанні, а НДА часта робіць шмат паўтаральных дзеянняў, это можа быць сотні $, на месяц. Zapier Professional каштуе ад $30 на месяц за 750 задач. Для сур'ёзнай аўтаматызацыі гэтага мала. N10 можна ўсталяваць на свой сервер і карыстацца бясплатна. Генеруйце хоць 1000 аўтаматызацый на дзень, ніхто не вазьме ні цэнта. І ён значна больш гнуткі для складаных сцэнараў. Давайце паглядзім на канкрэтны сцэнарый для НДА. Сцэнар першы – маніторинг навін і аўтаматычны рэйрайт. Пра яго мы ўжо гаварылі. RSS-триггер, фільтр па ключавых словах, AI-нода з промптаў для рэйрайту, Telegram. Налажваецца за паўгадзіны, працуе 24/7. Сцэнар другі – аўтаматычная справаздача. Раз у тыдзень N10 збірае дадзены з вашых Google Sheets, CRM, соцсетак і фармуе зводку. AI аналізуе лічбы і піша каментар. Ахоп гэтага тыдня вырас на 15%. Асноўны рост з Telegram. Зводка аўтаматычна адпраўляецца камандзе ці донарам. Сцэнар трэці. Збор і апрацоўка зваротнай сувязі. Чалавек запаўняе форму на вашым сайце, N10 аўтаматычна дадае запіс у табліцу, адпраўляе падзяку і калі ў форме негатыўны водгук, адразу паведамляе каардынатару. А вось тое, што з'явілася адносна нядаўна і змяняе гульню. AI-агент нода у N10. Гэта не проста адправ тэкст у чат GPT і верні адказ. Гэта паўнавартасны AI-агент прямо ўнутры вашага workflow. Як гэта працуе? Вы подключаете моўную мадэль і даёце агенту дасяг да інструментаў, веб-пошук, база дадзеных,
Адпраўка паведамленняў. Агент сам вырашае, якія інструменты выкарыстаць для выканання задачы. Вы кажаце яму: прааналізуй гэтую навіну і вырашы, ці варта її публікаваць для нашай аўдыторыі. Ён сам разбірае кантэкст, ацэньвае рэлевантнасць і дае рашэнне. Плюс у N8N ёсць Human in the Loop. Практычна гэта выглядае так. Агент піша чарнавік адказу донару і адпраўляе вам у Telegram паведамленне. Я падрыхтаваў адказ. Зацвердзіць? З кнопкамі так ці не. Пакуль вы не націснеце, сістэма далей не пойдзе. Гэта поўнасцю здымае страх аўтаматызацыі. Робот нічога не адпраўляе без вашага ведама. Для НДА, дзе памылка можа каштаваць рэпутацыі, гэта крытычна. І яшчэ у N8N больш за 400 гатовых інтэграцый. Google Sheets, Gmail, Telegram, Slack, WordPress, Notion, HubSpot. Практычна ўсё, з чым працуе НДА, уже мае гатовы каннектар. Вы не пішаце код, вы перацягваеце блокі і злучаеце іх стрэлкамі. Галоўная сіла N8N – прадказальнасць. Адзін і той жа ўваход, адзін і той жа вынік. Заўсёды. Для бізнес-працэсаў і справаздачнасці гэта крытычна. Калі вашу задачу можна намаляваць на дошцы як блок-схема, N8N – ваш выбор. А цяпер пра тое, што з'явілася літаральна на мяжы 25 і 26 года і змяніла ўяўленне пра шаі аўтаматызацыю. OpenCloud – гэта адкрыты шаі-агент, які працуе на вашым абсталяванні і камунікуе праз месенджеры, які вы ўжо выкарыстоўваеце. Telegram, WhatsApp, Slack, Discord, Signal, нават iMessage. Яго стварыў аўстрыйскі распрацоўшчык Пітер Штайнбергер. Гэта адзін з самых хутка растущых open-source праектаў у гісторыі. Дарэчы, свежая навіна на момант запісу. Стваральнік OpenCloud Пітер Штайнбергер пераходзіць у OpenAI, а сам праект перадаецца ў незалежны фонд. Гэта добры знак. Інструмент не знікне, а будзе развівацца далей пад незалежным кіраваннем. Ключавая розніца з N8N, і гэта прынцыпова важна зразумець. N8N выконвае крокі, якія вы загадзя намалявалі. Вы праектуеце workflow, злучаеце вузлы, і сістэма дакладна паўтарае гэты шлях кожны раз. OpenCloud вырашае сам, якія крокі зрабіць. Вы не малюеце блок-схему, вы проста пісваеце, што хочаце. Вы пішаце яму ў Telegram як калегі. Знайдзі ў маёй пошце усе лісты ад фонду X за апошні тыдзень. Зрабі зводку і адправь мне. Ён разбірае задачы на крокі, сам вырашае, якія інструменты выкарыстаць і дае вынік. Без блок-схем, без налады вузлоў, без візуальнага рэдактара. Проста натуральная мова. Кіраванне пошты. Ён чытае вашу пошту, сартуе яе, вылучае тэрміновае, складае зводкі і нават прапануе чарнавікі адказаў. Уявіце, кожную раніцу вы атрымліваеце ў Telegram дайджест. 5 тэрміновых лістоў, 3 патрабуюць адказу, вось чарнавікі. Календар стварае падзеі, правярае канфлікты, нагадвае. Вы пішаце запланаваць сустрэчы каманды на наступны чацвер А14. Ён стварае падзею і запрашае удзельнікаў. Маніторинг і аналіз. OpenCloud можа шукаць інфармацыю ў інтэрнэце і аналізаваць крыніцы. Для НДА, які займаецца маніторынгам парушэнняў правоў, гэта магчымасць мець асістэнта, які пільна сочыць за крыніцамі і паведамляе пра важнае. Зводкі сустрэч. Загрузіце запіс сустрэчы, OpenCloud расшифруе аўдыо, вылучыць ключавыя рашэнні, спіс задачы з адказнымі і адправіць гэта камандзе. І, увага, ужо ёсць спецыялізаваны навык для НДА. На Cloud Hub, гэта маркетплейс навыкаў для OpenCloud, ёсць навык Non-Profit RBM Logic Model, які аўтаматычна генеруе лагічныя мадэлі для донараў, тэорію зменаў, смарт-індыкатары, мапінг на мэты устойлівага развіцця, план маніторынгу і ацэнкі. Цяпер чэсна пра абмежаванні, бо вы мусіце ведаць пра гэта перад тым, як пачынаць. OpenCloud вельмі малады праект, і даследчыкі бяспекі знайшлі сур'ёзныя ўразлівасці. Ён мае шырокі дасцяг да вашай сістэмы. Пошта, файлы, календар. І, калі ён сканфігараваны неправільна, гэта рызыка. Карыстальнікі ўжо сутыкаліся з інцыдэнтамі. Адзін вядомы выпадак, калі агент выдаліў 200 лістоў з пошты. Таму абавязковыя правілы бяспекі. Ніколі не даваць агенту рут дасяг. Стварыце для яго асобнага карыстальніка з абмежаванымі правамі. Пачынайце з рэжыму толькі чытання. Хай спачатку толькі чытае пошту і календар. Не піша і не выдаляе. Выкарыстоўвайце асобныя аккаунты. Не падключайце свой асноўны Gmail.
Стварыце асобны спецыяльна для OpenCloud. Усталюйце лінію зацвярджэння. Агент паказвае чарнавік, вы зацвярджаеце. Гэта наладжваецца ў файле solmd. Гэта інструкцыйны файл агента. Запускаеце ў докер-кантэйнеры, гэта ізалюе агента ад астатняй сістэмы. Другое. Кошт IP. OpenCloud бясплатны, але ён выкарыстоўвае знешнія моўныя мадэлі, і гэта каштуе. Калі агент працуе 24/7 і актыўна апрацоўвае задачы, рахунак за IP можа быць ад 5 до 50 долараў на месяц, а ў экстрэмальных выпадках значна больш. Яшчэ адна рызыка. Агент часам упадае ў галюцынатарны цыкл, спрабуе выканаць задачу, памыляецца, спрабуе зноў і так па кроку. Без абмежавання бюджэта гэта можа спаліць 50-100 долараў за ноч. Першае, што трэба зрабіць пасля усталёўкі, усталяваць жорсткі ліміт выдаткаў у кабінеце распрацоўніка OpenAI або Anthropic. Раю пачаць з 10 долараў. Трэцяе. Гэта не усталяваў і забыў. OpenCloud патрабуе рэгулярных аднаўленняў маніторынгу, часам адладкі. Гэта праект для каманды, у якой ёсць хаця б адзін тэхнічна грамотны чалавек. Але гэта тэхналогія, якая развіваецца з неверагоднай хуткасцю. Тое, пра што я расказваю зараз, праз 3 месяцы можа стаць значна прасцейшым і бяспечнейшым. Ужо зараз хостинг-правайдеры прапаноўваюць разгортванне ў адзін клік з убудаваным мерамі бяспекі. Гэта відавочны тренд. Шаі-агенты становяцца дасяжнымі для ўсіх, не толькі для тэхнічных спецыялістаў. Добра. Мы разабраліся з кожным інструментам паасобку. Цяпер, як яны працуюць разам. Бо ідэальная наладка гэта не альбо N8N, альбо OpenCloud. Гэта абодва. Кожны на сваім месцы. Думайце пра гэта так. OpenCloud гэта мозг. Ён разумее кантэкст, прымае рашэнні, апрацоўвае непрадказальныя сітуацыі. N8N гэта рукі. Ён надзейна, дакладна, прадказальна выконвае канкрэтнай паслядоўнасці дзеянняў. Канкрэтны прыклад для NDA. Уявіце, вы робіце маніторинг парушэнняў экалагічных праблем. У вас дзесяткі крыніц, навінавыя сайты, соцсеткі, урадавыя рэсурсы. N8N частка, workflow, які кожную гадзіну праверяе ўсе RSS-каналы і Telegram-каналы. Збірае новыя публікацыі, фільтруе па ключавых словах і захоўвае ў базу дадзеных. Гэта дэтэрміністычная задача. Адны і тыя жа крокі, кожную гадзіну, без зменаў, ідэальна для N8N. OpenCloud частка. Агент аналізуе сабраныя публікацыі, ацэньвае іх рэлевантнасць і сур'ёзнасць, піша зводку, вылучае тэндэнцыі і алертуе вас пра крытычныя выпадкі. Гэта задача, якая патрабуе кантэксту і разважання. Кожная навіна унікальная. Тэхнічна гэта злучаецца проста. N8N адпраўляе веб-хук у OpenCloud з новымі дадзенымі. OpenCloud аналізуе і адпраўляе вынік вам у Telegram. Яшчэ адзін прыклад. Камунікацыя з донарамі. N8N аўтаматычна збірае статыстыку і фарміруе табліцы. OpenCloud бярэ гэтыя лічбы і піша персаналізаваны ліст донара з аналізамі і парадамі. N8N адпраўляе ліст. Кожны робіць тое, у чым ён найлепшы. Важная рэмарка. Калі вы пачынаеце, не спрабуйце наладзіць усё адразу. Пачніце з N8N і простых workflow. Дадайце OpenCloud толькі тады, калі зразумееце, што вам трэба больш кантэкстнай разумнасці ў вашых аўтаматызацыях. Давайте разберем 3 канкрэтныя сцэнары, якія NDA можна рэалізаваць на гэтым тыдні. Сцэнар першы. Ранішні дайджэст для каманды. Кожную раніцу о 7 гадзіны N8N аўтаматычна збірае новую публікацыю з 10-15 RSS-каналу па вашай тэме, правярае вашу пошту на наяўнасць тэрміновых лістоў, глядзіць календар на сённяшнія падзеі, адпраўляе ўсё гэта ў AI-ноду, якая складае зводку адным паведамленні. Адпраўляе вынік у Telegram, чат вашай каманды. Ваша каманда прачынаецца і адразу бачыць. Вось 5 важных навін, вось 3 тэрміновых лісты, вось расклад на сёння. Без таго, каб хтосьці гэта рабіў уручную. Складанасць наладкі сярэдняя. Патрэбна палова дня на першую наладку. Потым працуе аўтаматычна. Сцэнар другі. Аўтаматычная адпраўка ў соцсеткі. Вы напісалі пост у Google Docs. N8N аўтаматычна. Бярэ тэкст дакумента. Адпраўляе ў AI для адаптацыі пад розныя платформы. Кароткі варыянт для Twitter, даўжэйшы для Facebook, візуальны для Instagram. Стварае чарнавікі ў чарзе публікацыі, адпраўляе вам на зацверджанне, а пасля вашага так публікуе.
Один пост аўтаматычна адаптаваны і апублікаваны на ўсіх платформах. Замест гадзін ручной працы 5 хвілін на праверку. Сцэнар 3. Маніторинг згадак і рэагавання. Тут можна выкарыстаць звязку N8N і OpenCloud. N8N кожную гадзіну шукае згадкі вашай арганізацыі ў сетках і навінавых сайтах. Калі знойдзена згадка, адпраўляе яе ў OpenCloud. OpenCloud аналізуе танальнасць, гэта скарга, пытанне, падтрымка. Калі скарга або пытанне, алерт адпраўляе адказную з прапановай адказу. Калі падтрымка, аўтаматычна лайка і падзяка. Хуткая рэакцыя на згадкі – гэта тое, што адрознівае прафесійную арганізацыю ад аматарскай. І гэта можна аўтаматызаваць. Апошняе важнае пытанне. Дзе ўсё гэта запускаць? Логіка аднолькавая і для N8N, і для OpenCloud. Ёсць два шляхі – Cloud альбо Self-Hosted. Варыянт першы – Cloud воблачная падпіска. Для N8N стартер-план 20 евро на месяц за 2000 з паловай выкананняў. Про 50 евро за 10 тысяч. Для невялікай НДА стартер-плана часта хапае на пачатак. Для OpenCloud ёсць менеджер-правайдеры, які усталёўваюць і падтрымліваюць усё за вас. Ад $30 за месяц. Hostliner, DigitalOcean і іншыя прапаноўваюць разгортванне ў адзін клік. Плюсы Cloud. Наладзілі за 5 хвілін і забылі. Непатрэбныя тэхнічныя веды. Аўтаматычнае абнаўленне, патчы бяспекі, тэхпадтрымка. Працуе стабільна 24/7. Мінусы. Каштуе грош кожны месяц. Дадзены на чужых сервісах для НДА, якія працуюць з чулівай інфармацыяй, гэта можа быць непрымальна. Для N8N Cloud абмежаванне па колькасці дзеянняў. Калі выбраць Cloud, вы толькі пачынаеце. У вас няма тэхнічнага спецыяліста, вам трэба хутка запусціцца, вы не працуеце з вельмі адчувальнымі дадзенымі. Варыянт другі на сваім сервере. VPS-сервер 5-10 евро на месяц, абодва інструменты бесплатныя, open source. Вы плаціце толькі за жалеза, на якім яны працуюць. І вось золотая наводка для НДА з мінімальным бюджэтам. Oracle Cloud Free Tier. Гэта зусім бесплатны VPS. 4 ARM ядры, 24 гигабайт аператыўнай памяці, 200 гигабайт дыска. Гэтага хопіць і для N8N, і для OpenCloud адначасова. І нават для лакальных AI-мадэляў, калі вам трэба поўная прыватнасць. Плюсы Self-Hosted. Бесплатна, альбо амаль бесплатна. Безлімітная колькасць дзеянняў, генеруйце хоць 1000 аўтаматызацыяў. Поўны кантроль над дадзенымі. Нішто не сыходзіць з вашага сервера. Для НДА, які працуюць з чулівай інфармацыяй пра людзей, это можа быць прынцыповым патрабаваннем. Мінусы. Патрэбны тэхнічны навык. Докер, базавы Linux, разуменне камандавага радка. Трэба самастойна абнаўляць, рабіць рэзервовыя копіі, сашыць за бяспекай. Калі сервер упадзе, самі аднаўляць. Калі выбіраць Self-Hosted? Калі ёсць чалавек у камандзе, што разумее ў серверах. Калі вы працуеце з адчувальнымі дадзенымі пра людзей. Калі хочаце сэканоміць у доўгатэрміновай перспектыве. Калі вам трэба больш за 2500 дзеянняў за месяц. І вось яшчэ адно назіранне. Тэндэнцыя зразумелая. Ужо зараз DigitalOcean, Hostinger, Contaba прапануюць шаблоны для разгортвання ў адзін клік. Праз паўгады гэта будзе яшчэ прасцей. Парод тэхнічных навыкаў зніжаецца. Добра, вось канкрэтная дарожная карта для вашай НДА. Тыдзень першы. Зарэгіструйцеся на N8N Cloud. Ёсць бесплатны пробны перыяд. Стварыце першы workflow, той самы RSS-маніторинг з рэрайтам. Не спрабуйце зрабіць усё адразу. Адзін workflow, які працуе, лепш за 10, які недапрацаваныя. Тыдзень другі. Дадайце яшчэ 2-3 workflow. Ранішні дайджест, аўтаматычную публікацыю з соцсеткі, збор зваротнай сувязі. Адчуйце, як гэта змяняе вашу прадуктыўнасць. Тыдзень трэці. Ацаніце, ці хочаце вы перайсці на Self-Hosted для эканоміі. Калі так, разгарніце N8N на VPS ці на Oracle Cloud Free Tier. Месяц другі. Калі ёсць тэхнічна падкаваны чалавек, паспрабуйце OpenCloud. Пачніце з рэжыму толькі чытання. Дайджест пошты, зводка навін. Не давайце яму пісаць і выдаляць нічога да таго, як пераканайцеся ў стабільнасці. Месяц трэці. Звяжыце N8N і OpenCloud разам. Дэтэрміністычная задача у N8N. Кантэкстнае рашэнне OpenCloud. Мозг і рукі працуюць разам. Запомніце галоўнае. Аўтаматызацыя – гэта не пра тэхналогіі. Гэта пра тое, каб вашыя людзі рабілі тое, ці яны незаменныя. Стратэгію, камунікацыю, прыняцце рашэнняў. А ўсё, што можна аўтаматызаваць, аўтаматызуйце. І памятайце,
Ландшафт мяняецца кожны месяц. Тое, пра што я расказаў, гэта здымак лютага 26-го года. Праз паўгады інструменты стануць прасцейшымі, таннейшымі і магутнейшымі. Але прынцыпы дэтэрміністычнага выканання для прадказальных задач і агентнай мыслення для непрадказальных, гэтыя прынцыпы застануцца.